Діві Марії, народиш Сина Божого, Ісус буде ім'я Його. Я служка Бога життю мою, приналежить Господу Богу. Божая воля хай исполнится поводле слова Твоего. Ангел Божий Габриэль так обвестил Деве Марии: народишь Сына Божого, Иисус будет имя Его. Так стался Бог дитем малым во улоне Девы Марии. Радость избавления нам открыл Избавитель Господь наш. Ангел Божий Габриэль так обвестил Деве Марии: народишь Сына Божого, Иисус будет имя Его, назовется Эммануэль. Марии был посланный Габриэль, архангел славный, и от Троицы наисвятейшей каже Деве наичистейшей: будь витана, ласки полна, Бог с тобою благословлена. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пане з вами. И с Духом Твоим. Архангел Габриэль абвясціў Деве Марыі, што яна стане маці збаўцы, і сёння мы святкуем гэтую падзею, што Бог захацеў стаць чалавекам праз Багародзіцу. Падчас гэтай імшы давяраем наш касцёл усіх вернікаў, наш народ матчынай апецы Марыі, молімся, каб чалавечае жыццё шанавалася ад зачацця да натуральнай смерці, каб нашыя сем'і былі сапраўдным аазісам хрысціянскіх каштоўнасцяў і святасці. Беззаганная Панна Марыя, каралева сем'яў, маці надзеі, маліся за нас. Гэта інтэнцыя нашага арцыбіскупа, цытата з яго паслання на сённяшні дзень. Молімся таксама, бацькі і родныя просяць Божага благаслаўлення, заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, ўсіх святых, здароўя, поспехаў і здзяйснення мараў для Діаны Ланкевіч у дзень 15-годдзя. Просім Божага валадарства для Кацярыны Сутнік у 30-й дзень пасля смерці і Віктара Дзем'янка. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусюды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, смилуйся над нами.
смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, волонтеру небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отца. Амен. Молимся. Боже наш Ойче, Ты пожадал, каб Твой спрадвечный Сын принял человечее тело во лоне Девы Марии. Учини, каб усе, кто вызнае Яго, як сапраўднага Бога і сапраўднага чалавека, атрымалі ўдзел у Яго боскай натуры, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні Пан промовив да Ахаза такими словами: «Просі Пана, Бога твоего, каб даў табе знак, ці глибоко у адхлані, ці высоко у гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду просіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям, дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу? Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эмануэль, што значыць Бог з намі». Гэта Слово Божие. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Ахвяры приношення Ты не пожадав, але Ты открыл мне уши. Усе спалення і ахвяры за грех Ты не потребуєш. Тады сказав я: «Вось іду». Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. У
пачатку кнігі напісана пра мяне, я пажадаў спаўняць Тваю волю, і Твае законы жывуць у сэрцы маім. Я абвяшчаў Тваю справядлівасць на вялікім сходзе і не закрываў вуснаў сваіх. Ты гэта ведаеш, о Пане. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Справядлівасць Тваю не хаваў я у сэрцы сваім. Я абвяшчаў Тваю вернасць і Тваё збаўленне. Я не таіў Тваёй міласэрнасці і вернасці перад вялікай грамадой. Приходжу, Боже, сповніть Твою волю. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Христус прыходзіць у свет і кажа: ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усеспаленне і ахвяры за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Твою, Божа. Перад гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў і ўсеспаленняў і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю Тваю, адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Хрыста. Гэта Слово Божие. Хвала Табе, Слово Божие. Хвала Табе, Слово Божие. Слово сталося телом і пасялілася між нами, і бачили ми славу Ягоною. Хвала Табе, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Табе, Пане. Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай,
бо для Бога няма нічога немагчымага. Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова пана. Хвала Табе, Христе. Арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, наш мітрапаліт, кіруе да нас сваё слова. У нядзелю мы слухалі пасланне канферэнцыі біскупаў. Сёння пасланне мітрапаліта. «Вітай, Марыя, поўная ласкі, пан з табою, умілаваныя браты ў Хрысце». Анёл, увайшоўшы да Марыі, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Гэтыя словы анёла з Евангелля ведае кожны католік, бо яны з'яўляюцца зместам вядомай нам малітвы «Вітай, Марыя». Менавіта сёння, 25 сакавіка, ў каталіцкім касцёле адзначаецца ўрачыстае звеставанне пана, прысвечанае надзвычайнаму моманту, калі арханёл Габрыэль абвясціў Марыі, што яна народзіць Сына Божага Езуса Хрыста. Для ўсіх нас гэта вялікая падзея, бо яна паклала пачатак новай эры для чалавецтва. Можа, мы не зусім усведамляем, што менавіта ад гэтай падзеі, ад дыялогу арханёла Габрыэля з Марыяй, юнай дзяўчынай з Назарэту, залежыў лёс усяго свету. Гэты дыялог адбыўся без сведкаў, толькі пазней Марыя расказала пра яго святому Луку, які запісаў найважнейшыя падзеі ў Евангеллі. Святы Бернард пісаў, што ўвесь нябесны двор з нецярплівасцю чакаў яе згоды. Запанавала незвычайная цішыня, калі ўсё стварэнне застыла, чакаючы ад Божай абранніцы гэтага кароткага слова «фіат», «няхай так станецца», ад якога залежала будучыня чалавецтва. Мае дарагія, гэтая далёкая падзея нясе ў сабе таямніцу, якая пазначае жыццё кожнага з нас. Чаму вучыць нас Назарэт, які называюць санктуарыем жыцця? Перш за ўсё таму, якім вялікім дарам з'яўляецца жыццё і як яго трэба прымаць. Звеставанне – гэта пачатак нашага збаўлення. Гэта знак таго, што жыццё нельга разглядаць толькі ў вымярэнні фізічнага існавання. Кожны новы чалавек – гэта пачатак шляху да Бога, ад якога паходзіць святы дар жыцця. Нашае жыццё становіцца паўнавартасным толькі тады, калі ў ім прысутнічае Бог, калі разам з фізічным ростам нараджаецца і развіваецца духоўнае жыццё. Мае дарагія, Марыя вучыць нас казаць Богу так у нашым паўсядзённым жыцці. Казаць так кожны дзень у нябачных і ціхіх ахвярах. Такім чынам Марыя паказвае нам, ад чаго залежыць звышнатуральная вартасць нашага жыцця і чым яна вымяраецца. Хоць Марыя і ўзвышана Богам над анёламі і святымі, яна вядзе простае жыццё. Яе сэрца перажывае не толькі радасць і ўздым, але таксама цярпенні і слёзы, якіх хапае і ў нашым зямным жыцці. Марыя адказвае арханёлу свабодным сэрцам, поўным веры. Гэты адказ дазваляе расквітнець у ёй Божай любові. Бог часта распачынае свае справы менавіта так. Ён піша гісторыю збаўлення праз гісторыю канкрэтных людзей. Умілаваная таямніца звеставання – гэта заклік да нашых сэрцаў і ўсіх нашых супольнасцяў, каб мы сталі санктуарыямі жыцця. Сёння мы разважаем пра пачатак нашага збаўлення. Сапраўднае жыццё прыйшло да нас. Мы святкуем такі момант, калі Бог згадзіўся прыняць цела, нашае чалавечае цела. Мы адзначаем падзею, калі прыходзіць Езус, які ў целе хоча нас адкупіць. Ён разумее наш боль, ён яму не чужы, а зразумелы. Сённяшняя падзея падкрэслівае таксама вартасць нашага цела, бо мы ўваскрэснем у целе, яно прыдасца нам падчас уваскрашэння, таму трэба клапаціцца пра яго і шанаваць яго.
Браты і сёстры, сёння ва ўрачыстае звеставанне мы таксама адзначаем дзень святасці жыцця. У першую чаргу нам трэба памятаць, што нашае жыццё святое. Святасць – гэта не якаясьці маральная ці этычная дасканаласць. Святасць жыцця азначае тое, што яна мае крыніцу ў святым. Гэта значыць, яе крыніца ў Богу. Жыццё кожнага з нас святое, бо належыць Богу, і Ён трымае яго ў сваіх далонях. Таму няхай нашае сэрцы напоўніцца сапраўднай радасцю, а кожны дзень будзе верным адказам, прабываннем у жыцці, прабываннем у Езусе, нашым збаўцы. У сваёй энцыкліцы «Евангеліум Вітте» Евангелие жыцця святы Ян Павел II падкрэсліў неабходнасць абуджаць у сумленнях, у сем'ях, у касцёле і ў грамадстве чуласць да сэнсу і каштоўнасці чалавечага жыцця у кожны момант і ў любым стане. І абараняць яго. Таму 7 сакавіка ў духоўным цэнтры каталіцкага касцёла Беларусі, нацыянальным санктуарыі Маці Божай Будслаўскай, адбыўся 6-й дзень агульнабеларускай навенны, які быў прысвечаны малітве аб захаванні хрысціянскіх традыцый і перапрашэнню за грахі супраць жыцця. Перапрашаючы за грахі супраць жыцця, памятайма, што кожны вернік павінен абараняць жыццё, павінен быць апосталам цывілізацыі жыцця, дапамагаць праз удзел у акцыі духоўнага ўсынаўлення ненароджаных дзетак. Духоўнае ўсынаўленне ненароджанага дзіцяці – гэта малітва за дзіця, якому пагражае небяспека смерці яшчэ да яго нараджэння. Каб духоўна ўсынавіць ненароджанае дзіця, дастаткова толькі ўзяць на сябе пастанову маліцца за дзіця і яго бацькоў на працягу 9 месяцаў. Браты і сёстры, духоўнае ўсынаўленне не патрабуе шмат часу, бо складаецца з кароткай адмысловай малітвы і адной таямніцы ружанца кожнага дня. Мае дарагія, давяраючы наш касцёл, усіх вернікаў, наш народ, матчынай апецы Марыі, молімся, каб чалавечае жыццё шанавалася ад зачацця да натуральнай смерці. Каб нашыя сем'і былі сапраўдным аазісам хрысціянскіх каштоўнасцяў і святасці. Беззаганная Панна Марыя, каралева сем'яў, маці надзеі, маліся за нас. Надзейнасць дзеля абароны жыцця і на глыбокае перажыванне Вялікага посту ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амин. Арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Зараз устанем. На сённяшняе свята, калі будзем вызнаваць нашу веру, на словы «і ўцелавіўся» трэба будзе стаць на калені. Веру ў адзінага Бога.
Згадваючы звеставанне Найсвяцейшай Панні Марыі, праз яе заступніцтва ўзнясём нашыя просьбы да міласэрнага Бога, які пажадаў спаслаць нам свайго Сына. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскае служэнне спрыяла духоўнаму адраджэнню Касцёла. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб яны з любоўю прынялі дар новага жыцця і для хвалы Бога выхавалі сваіх дзяцей. Цябе просім. Давяраем Богу наш Касцёл, усіх вернікаў, наш народ матчынай апецы Марыі, молімся, каб чалавечае жыццё шанавалася ад зачацця да натуральнай смерці, каб нашыя сем'і былі сапраўдным аазісам хрысціянскіх каштоўнасцяў і святасці. Цябе просім. Молімся за Діяну Ланкевіч у дзень 15-годдзя, просячы Божага благаслаўлення, заступніцтва Найсвяцейшай Дзевы Марыі, усіх святых, здароўя, поспехаў і здзяйснення мараў. Цябе просім. Даручаем добраму Богу таксама нашых памерлых, просячы Божага валадарства, Божай міласэрнасці для Кацярыны Суднік у 30-й дзень пасля смерці і Віктара Дзям'янка. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі мы падрыхтавалі нашыя сэрцы да прыняцця Хрыста ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. З рук святарських, Пане милый, хлеб з вином прими у ахвяру. Их змяняешь кров и тело Сына, живишь нас каштовным даром. Хай провины все смывает, и Твой, Пане, гнев сутишить. Хай же с небом нас яднает, откупление нам сдобывший. Хай провины все смывает, и Твой, Пане, гнев сутишить. Хай же с небом нас яднает, откупление нам сдобывший. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Усемагутны Божа, уцелаўленне Твайго адзінароднага Сына стала пачаткам Касцёла. Просім Цябе, прыймі яго дары і ўчыні, каб у гэтую урачыстасць ён з радасцю ўдзельнічаў у эўхарыстычнай таямніцы праз Хрыста Пана нашага. Амин. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Нябесны пасланец абвясціў Марыі, што Твой Сын, каб збавіць чалавецтва, сам народзіцца сярод людзей. Найсвяцейшая Панна з верою прыняла Тваё слово,
праз таямнічае дзеянне Духа Святога зачала Сына і з любоўю насіла яго ў беззаганным улонні. Ён споўніў абяцанні, дадзеныя Ізраілю, і аб'явіўся народам як доўгачаканы збаўца. Праз яго тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсною моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу і да сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престол хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прыймі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбу гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою.
О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласцівы прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучаныя, осмельваемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, али збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарыць яго супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Амен. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликаны на вечеру ягоную. Скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Твое приходим звери, по Твое приходим звери, ширим серцем повні віри, ширим серцем повні віри, бо пан віддам скритий хліба, бо пан віддам скритий хліба, ти єсть Бог правдивий з неба, ти єсть Бог правдивий з неба. Стався ти для нас поживай, стався ти для нас поживай, Бог святий, живий, правдивий, Бог святий, живий, правдивий, найсвятейшей таємниці, в найсвятейшей таємниці, ти для нас життя криниця, ти для нас життя криниця, милость Бога заяснила, милость Бога заяснила, і Он змянив хліб своє тіло, і Он змянив хліб своє тіло, нам покинув споживати, нам покинув споживати, кап собою нас бавляти, кап собою нас бавляти, несмяротний, моцний Боже, несмяротний, моцний Боже, зразуміть Тебе хто може, зразуміть Тебе хто може, бо аньолам ти спрадвеку, бо аньолам ти спрадвеку, так не дав, як чоловіку, так не дав, як чоловіку, приступать до Бога смело, приступать до Бога смело і приймать Христово тіло, і приймать Христово тіло. Я того не вартий, Пане,
Помолимся. Добрый Боже, нехай у діло Eucharistичної ахвяри умацує у наших серцях віру у Єсуса Христа, який був зачатий з Панни Марії, каб ми заўсёды визнавали, што Ён сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, і праз моц Яго з мёртвых паўстання ўвайшлі ў вечную радасць, які жыві і валадарыць на векі вечныя. Святый Архангеле Михаиле, захвочваем далучацца да акцыі духоўнае ўсынаўленне, узяўшы пры выхадзе з касцёла гэты буклет. Там можна прачытаць, як маліцца на працягу 9 месяцаў, якімі малітвамі у інтэнцыі дзіцяці, якому пагражае аборт. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стераже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал перченый оборонца, нам шлях смоления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал перченый оборонца, нам шлях смоления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал перченый оборонца, нам шлях смоления покажи, край наш от лиха бережи. Который есть в небе, светится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была справедливая, и навеки вечные. Аминь. Аминь. Радуйся, Мария, Анна наичистейша, выбранная Богом,
небес лилия, ты притулок грешных душ, Мати найсвятейша, ласки полна Божой, жизни анёльской, Твое нарожение, свету утешение, Ты надею нам дала, Мати беззаганна. Пан с тобою,